Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, навіны культуры на календары 19 лютага. І гэтым разам мы раскажам пра ўдзельнікаў лютаўскіх музычных вечароў, завітаем на выставу артефактаў старажытнарымскага горада Геркуланум, прапануем вартыя да прагляду праекты тэлеканала Беларусь-3 і пагаворым пра ўзаемнае культурнае супрацоўніцтва паміж Рэспублікай Беларусь і Ісламскай Рэспублікай Іран. З 25 лютага па 3 сакавіка ў Рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі ўжо ў чацвёрты раз адбудзецца тыдзень сучаснай беларускай драматургіі пад назвай «Канцэнтрацыя». На працягу 7 дзён публіцы прапануецца ўбачыць 6 спектакляў і пасля іх абмеркаваць з драматургамі. Да таго ж у рамках мерапрыемства Цэнтр беларускай драматургіі рыхтуе спецыяльны праект «Навадрамаўскі аганёк», які прапануе з гумарам парэфлексаваць на тэму беларускай новай драмы. Таксама запланаваны майстар-клас па напісанню п'есы, дыскусія пра сучасную драматургію, лекцыя пра беларускую новую драму і 2 ралявыя гульні па матывах сучасных беларускіх п'ес. Пра цікавыя культурныя мерапрыемствы, якія гэтымі днямі ладзяцца ў беларускай сталіцы, даведаемся ад нашых карэспандэнтаў. І даўжэй стагоддзя доўжыцца дзень. Так называецца рэтраспектыўная выстава Георгія Паплаўскага, наведаць якую можна да 3 сакавіка. У мастацкай галерэі Михаіла Савіцкага прадстаўлена амаль усё жыццё народнага мастака Беларусі. Это один из самых масштабных проектов за последнее время. Выставку готовила семья художника, и в экспозиции представлено, наверное, рекордное количество работ для нашей галереи – 174. Это и графика, и живопись, выставка ретроспективная, представлены работы разных периодов творчества, начиная с середины 60-х годов 20 века до 2010-х годов. Як вядома, Георгій Георгіевіч быў нястомным падарожнікам. У складзе творчых груп мастакоў Георгій Паплаўскі прайшоў па паўночным марскім шляху, пабываў у Атлантыцы і Камандорскіх астравах. Але больш за ўсё яго ўразіла Індыя, а ўрад краіны ўразіла творчасць мастака. Застанковыя лісты, індыйскі дзённікі, афармленне кнігі старажытна-індыйскіх прыпавесцяў «Тиру у Курал» ён быў удастойны міжнароднай прэміі імя Джавахарлала Неру. Когда еще они уже достигли своей этой славы Индиры Ганди, которая ему вручала премию Джавахарлала Неру, то вот тогда Индира сказала, что это первый советский художник, который показал Индию без прикрас. Галоўная асаблівасць выставы – гэта разнастайнасць жанраў і тэхнік, якімі валодаў майстар. Максимально его характеризует именно вот это вот разнообразие всего, что он может и там, и там, и там, и все профессионально. Все, нигде не скажешь, что он любитель где-то во форте или любитель в живописи. То есть вот тут именно вот его самое главное качество, что он был большой профессионал. Нягледзячы на маштабнасць выставы, тут прадстаўлены далёка не ўсе працы майстра. Нацыянальны адбор на песенныя конкурсы міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску сёлета ўпершыню пройдзе не ў Мінску, а ў Оршы. 16 сакавіка за права прадставіць Беларусь на форуме будуць змагацца па 10 фіналістаў, якія прайшлі папярэднія рэгіянальныя адборы на дзіцячыя і дарослыя конкурсы. Удзельнікі выканаюць па 2 песні. Нагадаем, сёлета фестываль пройдзе з 8 па 17 ліпеня. Урачыстыя цырымоніі і гала-канцэрт адкрыцця форуму адбудуцца ў летнім амфітэатры 11 ліпеня, а закрыцця 15 ліпеня. У пінскай гарадской канцэртнай зале камернай музыкі гэтымі днямі праходзіць 25-й фестываль лютаўскія музычныя вечары. Юбілейны форум ладзіцца пад эгідай рэспубліканскай акцыі «Пінск. Культурная сталіца Беларусі 2019» і традыцыйна сустракае на адной сцэне вядучых музыкантаў з усёй краіны. Фестывальная праграма ўключае 5 сольных канцэртаў. Так, заўтра адбудзецца вечар арганнай музыкі ў выкананні Вікторыі Куцько, а завершыцца форум 26 лютага выступленнем пінскага гарадскога камернага аркестра пад кіраўніцтвам Аксаны Макарэвіч. У Мінску сёння стартуюць канцэрты памяці піяністкі Алены Цагалка, пакуль не ідуць цітры. 8 гадоў таму ва ўзросце 24 гадоў выпускніца Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі пакінула гэты свет. У яе памяць сябры арганізавалі фестываль класічнай музыкі, які штогод збірае на сваёй пляцоўцы маладых музыкантаў. Так, сёння і 21 лютага ў малай зале імя Рыгора Шырмы Белдзяржфілармоніі пройдуць канцэрты камернай музыкі, а 26 лютага ў вялікай зале выступіць канцэртны сімфанічны аркестр.
Заўтра ў эфіры «Беларусь-3» прапануем да прагляду гала-канцэрт «Залатая калекцыя беларускай песні» маладзёжнага тэатра эстрады, што ладзіўся ў рамках 12-га нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі ў Маладзечні ў 2012 годзе. Далучайцеся і падпявайце заўтра ў 15 гадзін 30 хвілін на «Беларусь-3». У мемарыяльным музеі майстэрні Зайраз Гура ў межах праекта «Прыватны збор» сёння распачынае працу выстава Мікалай Тарасікаў «Праз прызму часу». Мікалай Тарасікаў – гэта адзін з тых мастакоў, творчасць якіх цесна звязаны з развіццём паслярэвалюцыйнага беларускага выяўленчага мастацтва. Увазе наведвальнікаў упершыню прадстаўлена рэтраспектыва работ мастака, выкананых у розных жанрах і розных тэхніках. Пазнаёміцца з імі можна да 10 сакавіка. А ў Італіі гэтымі днямі праходзіць выстава, на якой прадстаўляюць артэфакты старажытнарымскага горада Геркуланум. Ён спыніў сваё існаванне пасля разбуральнага вывяржэння вулкана Везувій у пачатку мінулага тысячагоддзя. 24 жніўня 79 года нашай эры на гары Везувій пачалося вывяржэнне, якое пахавала пад пластом перакластычных патокаў старажытна-рымскія гарады Пампеі і Геркулану. Паводле гістарычных запісаў Плінія Малодшага, усё здарылася за некалькі гадзін. Велізарнае воблака з газу, попелу, камянёў узнялося на вышыню каля 14 кіламетраў і паплыло на поўдзень. Тэмпература лавы дасягала 400 градусаў па Цельсіі. Яна рухалася па схіле вулкана з хуткасцю 80 км в гадзіну, спапяляючы ўсё на сваім шляху. Загінула каля 20 тысяч чалавек. Апошнія 80 гадоў на тэрыторыю парку Геркуланума вядуцца археалагічныя даследаванні. Нядаўна тут адкрылася выстава, на якой паказваюць каштоўнасці, якія калісьці належалі жыхарам горада. Яны даказваюць, што гараджане жылі ў багацці і раскошы. У экспазіцыі прадстаўлена каля 100 ювелірных вырабаў і іншых прадметаў. Per quanto riguarda il sito specifico. Што тычыцца Геркуланума, гэта месца, дзе нарадзілася сучасная археалогія. У 1938 годзе тут пачаліся сістэматычныя раскопкі. Іх мэтай было зразумець, як жыў старажытны горад і яго насельнікі. Вывяржэнне Везувію лічаць адным з самых смяротных катаклізмаў, якія адбываліся ў старажытныя часы. Геркуланум апынуўся пад тоўстым пластом пароды, глыбіня якога дзе-нідзе дасягае 25 метраў. А гэта азначае, што многія гісторыі горада яшчэ трэба будзе пазнаць. Праз тыдзень 26 лютага ў Магілёўскай абласной філармоніі выступіць струнны квінтэт «Серэнада». Гэта міні-аркестр з 2 скрыпак, альта, віяланчэлі і басэтлі, які суправаджае гучанне вакалу саліста або салісткі. Усе яны артысты вялікага тэатра оперы і балета Беларусі. У Магілёў з праграмай «Музыка нашага кіно» прыедуць народны артыст Беларусі Владзімір Пятроў, лаўрэаты і дыпламанты міжнародных конкурсаў Наталля Акініна і Александр Міхнюк і ўладальнік медаля Францыска Скарыны Тацяна Трацяк. У канцэрце прагучаць музыка з кінастужак «17 імгненняў вясны», «Карнавальная ноч», «Сцеражыся аўтамабіля», «Вясёлыя рабяты» і іншых. А ў Віцебскай абласной філармоніі 26 лютага адбудзецца канцэрт італьянскага арганіста Марыо Чеферы. Лаўрэат міжнародных конкурсаў у Венецыі, Варэзе, а таксама шэрагу прэстыжных прэмій фонду Рассіні упершыню выступіць перад віцебскай публікай. У яго выкананні прагучаць творы Іаганна Себастьяна Баха, Джузеппе Верді, Марка Энрика Боссі, Макса Регера, Луі Верна і іншых еўрапейскіх кампазітараў. А ўжо заўтра на сцэне Беларускай дзяржаўнай філармоніі ў рамках джазавых вечароў выступіць польскі піяніст Артур Дудкевіч у складзе калектыву «Артур Дудкевіч Тріо». Джазмены прадставяць свой новы альбом «Тревело», а таксама з нагоды 80-годдзя з дня нараджэння легендарнага польскага спевака і кампазітара Чэслава Нэміна выканаюць кампазіцыі з альбома «Нэмін імправізацыі». У чарговым выпуску праекта «Архітэктура Беларусі» аўтары пазнаёмяць з кафедральным саборам святога Францыска Ксаверыя, каталіцкім саборам у горадзе Гродна. Парны касцёл – гэта яго неафіцыйная назва, з'яўляецца адным з 3 храмаў Беларусі, якія носяць ганаровы тытул «Малая базіліка». Праект «Архітэктура Беларусі» глядзіце заўтра о 8 вечара на «Беларусь-3». Ідэю ўзвядзення кафедральнага сабора ў Гародні яшчэ ў 16 стагоддзе займеў польскі кароль Стэфан Баторый, што выбраў горад сваёй найулюбленай рэзідэнцыяй.
У рэспубліканскім тэатры беларускай драматургіі заўтра можна ўбачыць вельмі неадназначны спектакль пра каханне і нянавісць, ды і наогул пра жыццё, любоў людзей па п'есе беларускага драматурга Дмітрая Багаслаўскага. Таямнічая амаль дэтэктыўная гісторыя з загадкавым забойствам і дзіўным каханнем здарылася ў глухім беларускім пасёлку ў сярэдзіне 70-х гадоў мінулага стагоддзя. Напісаная яшчэ ў 2011 годзе, п'еса мела вялікі поспех у Еўропе. Была перакладзена на польскую, іспанскую, румынскую мовы. У мінскай пастаноўцы ёсць свае асаблівасці. Рэжысёр Александр Гарцуеў з дазволу аўтару змяніў час і месца дзеяння, матывацыю герояў, фінал і прыбраў шмат слоў, здольных параніць гледача. Магілёўскі абласны драматычны тэатр заўтра прапануе да прагляду спектакль «Жоўты пясочак». Пастаноўку па твору Васіля Быкава ўвасобіла малады рэжысёр, студэнтка Расійскага дзяржаўнага інстытута сцэнічных мастацтваў Каміля Хусаінава. Яшчэ ў сакавіку мінулага года дзяўчына разам з артыстамі Магілёўскага драмтэатра стварыла эскіз спектакля ў рамках майстэрні маладой рэжысуры 13-га міжнароднага маладзёжнага тэатральнага форуму «Март-Кантакт». Убачыць, што ў іх атрымалася, можна ўжо заўтра. На сцэне Палаца культуры прафсаюзаў заўтра можна ўбачыць лепшы спектакль у жанры аперэта, музычная камедыя і мюзікл па выніках 5-й нацыянальнай тэатральнай прэміі Беларусі. Брадвейскі рок-мюзікл «Недалёка ад нормы» тэатра Геннадзя Гладкова «Тэрыторыя мюзікла». На радзіме мюзікл атрымаў 11 намінацый і 3 найвышэйшыя амерыканскія прэміі ў галіне музычнага тэатра «Томі Эвард», а таксама пуліцэраўскую прэмію ў намінацыі «Драма». Спектакль закранае важнае пытанне псіхалагічных траўм і адносін унутры сям'і, а таксама жыцця побач з чалавекам, чые паводзіны і погляд на свет адрозніваюцца ад агульнапрынятых. На беларускай сцэне спектакль увасобіла рэжысёр Анастасія Грыненка. Заўтра на Беларусь-3 прапануем вашай увазе чарговы выпуск праекта «Запіскі на палях», прысвечаны Максіму Гарэцкаму. Пісьменнік, драматург, публіцыст, літаратуразнаўца, перакладчык, крытык, фалькларыст, мовазнаўца і гісторык. І ўсё гэта пра яго заўтра ў запісках на палях у 23:05 на Беларусь-3. Дык вось Гарэцкі. Усе, хто чытаў, казалі пра яго. Рэмарк, айчынны рэмарк. І аднойчы я проста ўзяў кнігу. Працягваецца прыём заявак на ўдзел у другім міжнародным фестывалі блазнаў «Клоун-шоу 2019», што пройдзе ў канцы красавіка ў Бабруйску. Згодна з палажэннем, яго ўдзельнікамі могуць стаць тэатры блазнавання, мім-тэатры, індывідуальныя выканаўцы гумарыстычнага жанру, а таксама хадулісты не толькі з Беларусі, але і з іншых краін. Галоўнае, каб склад кожнага калектыва быў не больш, чым за 8 асоб. Праграма выступленняў ад прэтэндэнтаў прымаюцца да 10 красавіка. І яшчэ днямі ў Мінску была прэзентавана выстава мастацкіх работ «Іран. Зямля дабрыні». Яна распачала цыкл мерапрыемстваў, прымеркаваных да святкавання 40-годдзя перамогі ісламскай рэвалюцыі ў Іране. Пра праекты, што будуць прадстаўлены ў Беларусі пасольствам Ісламскай рэспублікі Іран да гэтага юбілею, а таксама ўзаемнае культурнае супрацоўніцтва паміж нашымі краінамі у наступнай размове. Добрый день. 26 лет насчитывают дипломатические отношения между нашими странами. Ощущается ли интерес белорусов к иранской культуре? Мы пытаемся развивать наши отношения. Мы пытаемся побольше художественной группы привести тут в Беларуси, чтобы люди больше видели наше искусство, наша культура на месте. Как в прошлом году к вам в Беларуси приехали 3-4 театральные группы, показывали свое искусство в сфере театра. Мы пытаемся побольше художественной группы привести тут в Беларуси, чтобы люди больше видели наше искусство, наша культура на месте. В прошлом году к нам приехала музыкальная группа, которая показывала свое искусство, то, что очень понравилось белорусским людям. Наши планы, чтобы побольше приехали в Беларусь такие группы. 40-летие победы исламской революции в Иране – это событие важное не только для вашего народа, но и для всех стран мира. А каким образом оно будет отражено в мероприятиях, которые будут проводить посольство в Республике Беларусь? У нас будет торжество в честь 40-летней революции в Иране. Там будет большая выставка, чтобы люди могли приехать, посмотреть больше культуры и искусства Ирана. Это первый шаг. Развитие культурных отношений между двух сторон. Какие новые знакомства еще ждут белорусов с культурой Ирана?
В нашем плане подписать много культурных меморандумов между двух сторон. Будут многие группы, театральные группы, музыкальные группы придут. Ручные работы будем показывать. Рукопись в такие группы будут приехать в Беларусь. А где в Беларуси можно изучать культуру Ирана? У нас в Беларуси есть несколько университетов, которые изучают персидский язык. Я, как человек, отвечающий за культуру посольства, постараюсь, чтобы их отношения развивался. Для первого шага понадобится подписать меморандумы, которые уже устарели. Надо сначала эти меморандумы подписать. Спасибо и до новых встреч с культурой Ирана. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.